Вы слухаете Трансусветное радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – прыклад веры. Что значит верить? Это значит Христу доверяться всегда, в скорби, в радости верить и через жизнь голубым небесам проходя. Верить, верить, верить. Верить это значит злу добром платить. Верить это значит искренне любить. Верить это значит, проходя свой путь, зная Божью правду, зная жизни суть. Это значит Христу доверяться всегда, в скорби, в радости верить и через жизнь голубым небесам проходя. Верить, верить, верить. Верить это ближним от души прощать, малые ошибки их не замечать, безвозмездно людям доброту дарить, гибнущие души братьев полюбить. Это значит Христу доверяться всегда, в скорби, в радости верить и через жизнь голубым небесам проходя. Верить, верить, верить. Верить это значит за Христом идти, злые поношения с радостью нести. Верить это видеть вечности чертог, где с любовью примет пилигримов Бог. Это значит Христу доверяться всегда, в скорби, в радости верить и через жизнь голубым небесам проходя. Верить, верить, верить. Для большасці людзей вера знаходзіцца ў доўгай чарзе да чалавечага сэрца. Яна не ў топ-лісце каштоўнасцяў. Да канца не вывучаная з'ява, запасны варыянт. Аднак якую б сферу штодзённага ці духоўнага жыцця мы не разглядалі б, нам патрэбна вера. Навошта? Для апостала Паўла пытанне веры мае фундаментальнае значэнне. Мы атрымліваем апраўданне праз веру. Давайте прачытаем пасланне да рымлянаў, 4 раздзел, вершы 3, 23, 24 і 25. Бо што кажа Пісанне? Паверыў Аўраам Богу і залічана яму за праведнасць. А напісана гэта не дзеля таго толькі, што залічана яму, але і дзеля нас, што мае быць залічана нам, якія вераць у таго, хто уваскрасіў з мёртвых Ісуса, Господа нашага, які быў выдадзены дзеля грахоў нашых і ўваскрос дзеля апраўдання нашага.
Для Паўла тады цесна злучана з цяпер. У яго словах мы чуем гісторыю, а менавіта вельмі даўно адзін чалавек пераводзіў погляд з зямлі ў нябёсы. Пад нагамі быў пясок, а над галавой зоркі. Гэта быў Аўраам. Ён пачуў ад Бога слова, што стане Аўраамам, бацька мноства. Ад яго з'явяцца зямныя нашчадкі, як пясок марскі, і духоўныя дзеці, як зоркі нябесныя. Але што было ў аснове такіх дабраславенняў? Вера. Павел пытае ў першым вершы 4 раздзелу паслання да рымлянаў, як Аўраам атрымаў збаўленне. Той, хто чытаў кнігу «Буццё», добра ведае, ён пайшоў за Богам у невядомасць. Цярпліва чакаў сына, быў паслухмяным, аддаў у ахвяру свайго першынца. Ёсць чым хваліцца, але не гэта вызначыла яго і нашу будучыню. У 15 раздзеле кнігі «Быццё» напісана «Паверыў Аўраам Богу і залічана яму за праведнасць». Ці дакладна мы разумеем гэты верш? Пытанне не пра веру Аўраама ў існаванне Бога. Кожны яго адпаведны жаданням Бога крок на старонках кнігі «Быццё» – гэта адносіны. Калі мы чытаем, што Аўраам паверыў Богу, то павінны чуць, што ён даверыўся. Яго прыклад веры – гэта давер. Вось чаму ў пасланні да рымлянаў апостал Павел кажа кожнаму чытачу з юдэяў і язычнікаў: «Ён бацька усім нам». У духоўным сэнсе у кожнага з нас імя па бацьку Аўраамавіч ці Аўраамаўна. Галоўнае ў іншым, ці мы маем такі ж самы склад думак, ці ў нас такія ж адносіны з Господам, ці мы на дарозе жыцця пакідаем падобныя ж сляды. 4 раздзел да рымлянаў цікавы тым, што паказвае, перад якімі выклікамі стаяў Аўраам і якія крокі веры рабіў. Ён насуперак надзеі паверыў з надзеяй. 18 верш. Насуперак логіцы, насуперак фізіялогіі. Ён не знямогся ў веры. 19 верш. Цела старэла, а вера не. Аўраам глядзеў у люстэрка, глядзеў на жонку і разумеў: на гэтым полі нічога не можа вырасці, і, нягледзячы на гэта, працягваў верыць. Ён умацоўваўся вераю. 20 верш. Сіла была ад веры. Тут важна разумець, што вера – падарунак. Заслуга, канешне, не ў нашай веры, а ў аб'екце веры. Наколькі уважліва мы глядзім на Бога, ці разглядаем яго словы быццам пячатку на абяцаннях. Вера – тое вялікае, што чалавек можа прапанаваць, і тое малое, што трэба Богу. Вось чаму Бог палічыў Аўраама праведным. 22 верш. Гэта слова паўтараецца ў 4 раздзеле 11 разоў. Так, дагадзіць Богу без веры немагчыма. Господ абвясціў самага вялікага з патрыярхаў Аўраама праведным да абразання, а самага вялікага з цароў Давіда праведным пасля абразання. Наша праведнасць, як і апостала Паўла, у пытаннях і адказах на іх: «Хто ты, Господзе, і што загадаеш мне рабіць?» І мы павінны зразумець галоўнае да ўсякіх добрых спраў. Іншымі словамі, як у часы Ноя, Аўраама, Давіда і Саўла, Бог чакае, што мы даверымся Яму. Толькі той, хто давярае Яму, можа узвяшчаць веру ў Яго. Атрымліваецца, што дабравесце, праўданне праз веру не ёсць штосьці новае. Гэта вучэнне старога запавету. Яно падрабязна разглядаецца ў новым. Думка пра тое, што праведны праз веру жывы будзе, захапіла Марціна Лютера і перавярнула яго светаўспрыманне. З гэтай думкі пачалася рэфармацыя, якая ахапіла ўсю Еўропу і нашы землі. Менавіта гэтага чыстага Евангелля сёння і не хапае нашаму грамадству. Людзі кажуць: «Мне трэба пачаць хадзіць у царкву, мне трэба змяніцца, мне трэба ахвяраваць, мне трэба служыць». Ці гэтага патрабуе Бог? Перачытайце кнігу «Быццё» і пасланне да рымлянаў і пачуеце: даверся. Чаму паверыў Аўраам? Неверагоднаму абяцанню стаць бацькам мноства. Чаму можам паверыць мы? Неверагоднаму абяцанню стаць дзецьмі Божымі.
Павел бярэ прыклад з гісторыі свайго народа і пераносіць яго ў жыццё сучаснікаў. Вера Аўраама закранае не толькі юдэяў. Паслухайце, а напісана гэта не дзеля яго толькі, што залічана яму, але і дзеля нас, што мае быць залічана нам, якія веруць у таго, хто ўваскрасіў з мёртвых Ісуса, Господа нашага, які быў выдадзены дзеля грахоў нашых і ўваскрос дзеля апраўдання нашага. Наша вера залічана і нам у праведнасць, вера ў Бога, які ўваскрэсіў Ісуса Хрыста з мёртвых. Ён быў адданы за грахі нашы і ўваскрос, каб апраўдаць нас. Павел спалучае разам мінулае і сучаснае ў асобе Ісуса Хрыста. Адзін біскуп казаў: «Мы грашым, таму Ён, гэта значыць Ісус Хрыстос, пакутаваў. Мы апраўданы, таму Ён уваскрос». Сёння прыклад веры Аўраама можа стаць добрым прыкладам для нас. Сакрэт поспеху просты. Давярай. Ён калісьці даверыўся. Давайце спытаем сябе, ці змагу даверыцца я. Моя вера — это белое крыло. Моя вера — это жизнь без берегов, это чистая вода у подножия мысли гор, это счастье города, это явь без всяких снов. Моя вера — это вечная любовь. Моя вера — это тысячи цветов, это нежный лунный свет на мерцающей воде, это радужный рассвет наяву, а не во сне. Это мой Бог, вечный, живой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Моя вера — это нежный поцелуй. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышці. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог. Моя вера — это заповедь Христа, радость жизни, и любви в ней нет конца. У Голгофского креста свое сердце поселю, за прощенные грехи Его имя воспою. Это мой Бог, вечный, живой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.